Марыю Шульскую прыцягваюць таямніцы, гісторыя, казкі. Яна шмат чытае і цікавіцца міфалогіяй і ўжо дакладна вывучыла украінскіх башкоў, славянскія і егіпецкія пантэоны. Любімы бог Анубіс з галавой шакала і чалавечым целам. 4 гады таму разам з бацькамі дзяўчына пераехала ў Беларусь з Адэскай вобласці. На другой радзіме таксама стала дапытвацца, у каго ж верылі нашы продкі. В лесу живет очень много мифических героев, таких как Зазовка, которая своим пением привлекала людей в лес, ближе к природе, к лону. Также здесь доброохочий, который судил людей по их поступкам. Маша Негош за энциклопедию рассказывая про бога Тура, який допомагає поляўнічым, хто такі беларускі бажок Ох, як выглядалі лазнікі і вадзяныя духі азярніцы, і про купальскага дзядка, які меў здольнасць бачыць чароўную папараць-кветку. Он ходил всегда с кошиком, собирал цветы папоротника, и каждый человек, который увидит его за этим делом, мог расстелить перед ним скатерть белую. Тот обязательно бросит на нее цветок, и уже человек с силой цветка мог познать все в мире. Так, у Марыі Шульскай з'явілася ідэя сабраць усіх міфічных істот старажытных беларусаў у одну кнігу і стварыць буквар для дзяцей. Інфармацыю дзяўчына збірала па даведніках, энцыклапедыях і ў інтэрнэце. У выніку амаль гадавой працы з'явіўся вось такі міфалагічны буквар. Пакуль выданне надрукавана ў 10 экземплярах, стылізавана пад даўніну, старонкі нібы на льняной тканіне упрыгожаны арнаментаў. Тут сабраны пантэон старабеларускіх багоў ад А да Я. Як выглядалі міфічныя персанажы, часцей прыходзілася дадумваць самастойна. Ідэю Машы падтрымалі бібліятэкары і педагог Алёна Сіняк. Дзяўчына вучыцца на мастака-афарміцеля ў Кобрынскім политехничном колледже. Идея пришла у Маши сразу, что это будет книжечка, что это обязательно для детей будет какая-то книжка, но что там будет в ней, например, для того, чтобы ребенок обводил букву, мы уже позже с ней решили. Или, например, чтобы не закрашивать вот даже в книжечке этой рисуночки, тоже уже позже пришло. У буквар уключены самыя распаўсюджаныя істоты з беларускай міфалогіі. Аўтар прызнаецца, гэта толькі частка загадкавага свету продкаў. Брали поинтереснее, поярче, чтобы они были необычными и запоминающимися. Вот тот же Чур. Мы же часто говорим «Чур меня». Чур – это родовое божество белорусское, и люди защищались, прося помощи у Чура. Незвычайную распрацоўку Марыі Шульскай заўважылі падчас акцыі «100 ідэй для Беларусі». Магчыма, праект будзе мець працяг, але без сур'ёзнай падтрымкі не абысціся. Аўтар жа прызнаецца, беларускі фальклор і традыцыі багатыя і маюць глыбокія карані. Вікторыя Патоня, Мікалай Кавалёў, Кобрынскі раён.